Я, Дідко Владислав, вучень 7 У класа гімназії номер 1 города Гродно. Алесь ставер, журавлі на полесі ляцяць. Каб любіць Беларусь нашу милую, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш цяпер, чаму з выраю журавлі на палесе ляцяць. Што ім тыя пагоды паўднёвыя, што ім пышны платанавы рай. Калі клічуць іх далі сасновыя і азёрны рабінавы край. Сакавітыя пожні мурожныя не заменіш нічым і нідзе. І зямля, дзе сцяжынечка кожная у прыветлівы двор прывядзе. Каб любіць Беларусь нашу милую, трэба ў розных краях пабываць. Разумееш цяпер, чаму з выраю журавлі на палесе ляцяць.